Кікімары-вешчыцы. Ва ўсходнеславянскай міфалогіі юныя істоты, што жывуць па сядзібах, выключна жаночага полу, загубленыя да хрышчэння дочкі ці праклятыя маткаю яшчэ ў чэраве. Кікімары бясшкодныя, галоўным чынам збіраюцца ў тыя дамы, дзе адбылося забойства дзяцей, пракляцце і паблізу якіх быў схаваны трупік. З-за сваёй дзяціннасці кікімары загульваюцца і перашкаджаюць жыхарам валтузнёй, ад якой чуваць шум у перамешку з рэдкім знямоглым піскам і віскам. Але сярод самай ажыццяўлённай валтузні кікімары часам спыняюцца. Гэта значыць, увага іх прыцягнута хатняй абстаноўкай, тою ці іншую работаю, немаўлятамі, якіх пестуюць іх мацеркі. Тады кікімары не па-зямному неяк асабліва ўздыхаюць, чым выказваюць зайздрасць да чужой ласкі і недасягальнае жаданне завалодаць ёю самім. Не ведаючы іншай работы, кікімары часцей за ўсё накідваюцца на пакладзенае нейкім шытво і пражу, каб дагадзіць маці ці яе дачцэ, і працягваюць перапыненую работу. Мэта, аднак, не дасягаецца. Крывыя і няўмелыя швы, няроўнасць выпрадзеных нітак і гэтак далей раніцой збіраюцца сталымі жанчынамі. Звычайна месцазнаходжанне кікімар у доме – гэта пляцоўка на паверхні печы і падпечак, куды яны нябачна спускаюцца.